Брат удавы айцішніка Андрэя Зельцера, якога забілі падчас рэйда КДБ, лічыць, што сілавікі прыходзілі за ім. Памятаеце, у верасні 21 года група Альфа КДБ ўламілася ў кватэру, дзе жылі Андрэй Зельцер і яго жонка Марыя. Тады ў перастрэлцы загінулі сам айцішнік Зельцера, а таксама КДБшнік Дмітрый Нірвана Федасюк. Марыі тады прысудзілі прымусовае лячэнне ў псіхіятрычнай бальніцы, і больш пра яе няма ніякай інфармацыі. Праз 3 гады пасля трагедыі брат Марыі Максім Юрченка распавёў, што КДБшнікі ішлі па яго. Справа ў тым, што хлопец прапісаны ў гэтай кватэры, а за 2 дні да здарэння ён апублікаваў у інстаграме відэа акцыі групы «Чорны бусел» аб атацы дронам базы АМАП ва Ўруччы. Максім на той момант быў у Расіі, пра перастрэлку даведаўся з навінаў, патэлефанаваў маці, і тая сказала, што яго шукаюць і лічаць тэрарыстам. Хлопец перакананы, што Зельцер з жонкай не ведалі, што ў кватэру ломяцца супрацоўнікі КДБ. Таму званілі ў міліцыю і пачалі здымаць відэа.